Шарыкі закидываюць у лататрон, і вось камбінацыя лічбаў шчаслівага білета. Тацяна Мазур у латарэі гуляе даўно, аднак раней былі толькі дробныя выйгрышы. Нездарма гавораць, удача усміхаецца тым, хто мае ў ёй патрэбу. Сям'я Тацяны якраз збірала грошы для набыцця аўтамабіля. Цяпер такая неабходнасць адпала. Пасля гульні ў ваше лато новенькі Datsun Ondo апынуўся ў сям'і Мазур. Победу мы не ожидали, но играли мы часто, надеялись, верили, и вот удача улыбнулась и нам. 13-й тыраж мясцовай латарэі «Брэсцкая крэпасць-герой» рэалізаваны амаль на 100%. Больш за 49 тысяч чалавек вырашылі выпрабаваць фартуну. Памеры ўдачы ад 1 рубля до 5 тысяч. Але нават той уладальнік білета, які не выйгрывае, у прайграўшых не застанецца. Справа ў тым, што частка сродкаў ад рэалізацыі білетаў ідзе на сацыяльныя патрэбы в области. Средства от реализации этих лотерей ежегодно подводятся итоги, суммируются, и в финансовом управлении, значит, от степени участия региона в том числе, регионально после, значит, реализации в следующем году, за предстоящий год, направляются в регионы, соответственно, их участию. На эти деньги, как правило, они затрачиваются на то, что закупается спортивный инвентарь для школ среднего общего образования. Дарэчы, і сам Мікалай Зянюціч, начальник аддзела па Брэсцкай вобласці рэспубліканскага унітарнага прадпрыемства «Беларускія латарэі», апынуўся ў шчасліўчыках «Ваша лато». Звычайна на пытанне, ці выйграваў што-небудзь сам, адказваў фразай з фільма «Москва слезам не верит». Так, 3 разы по рублю, смеецца Мікалай Михайлович. Аднак так ён казаў да цяперашняга тыражу. Я руководил более 10 лет транспортным предприятием, поэтому День автомобилиста для меня профессиональный праздник. На прошедший профессиональный праздник Дня автомобилиста мне подарили знакомые несколько билетов в «Ваше лото», и я сам приобрел. И вот после празднования уже вышел на сайт Беллото и с удивлением проверяю, оказывается, выиграл 3954 рубля. Очень был рад этому моменту. А вось Алена Федаренко набыла білет мясцовай імгненнай латарэі «Белавежская пушча». Жанчына працуе поварам у адным з дзіцячых садкоў Брэста. Раней, гаворыць, купляла латарэю маладосці, а тут на работу прынеслі і вырашыла набыць білет зараз. І, як аказалася, недарэмна. Алена Федаренко стала ўладальніцай аднапакаёвай кватэры з аддзелкай у Брэсце на вуліцы Луцкай. Я не ожидала, конечно. Я до сих пор в шоке, что я смогла выиграть эту квартиру. Конечно, ну, видно, так Богу угодно, что Он мне так подарил счастье такое. Купляйте і выйгрывайце, кажуць удзельнікі латарэй. А тыя, хто набыў білет, могуць праверыць сваю удачу на сайце belloto.by. Анастасія Цикун, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».